Паважаныя сябры, запрашаю вас сёння на вячэрні выпуск Дыяспара Лайв. Мой сённяшні госць Сергей Спарыш з народнай грамады. 11 верасня ён быў выкінуты незразумела у якім статусе з Рэспублікі Беларусь і зараз знаходзіцца ў Літве. Мы паговорым аб здаровай апазіцыі, аб апазіцыі, якая супрацоўнічае з КДБ Беларусі, аб апазіцыі, якой было комфортна ў Беларусі до 2020 года і которой комфортна за мяжой зараз. Мы паговорым таксама аб кейсе Статкевіча, аб прэс-кангрэсе і аб шмат чым іншым. Далучайцеся, калі ласка, да прамога эфіра і задавайце пытанне Сергею Спарышу. Пачатак о 21:00 по Менску. Подпишись на канал.